Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Беларусь – самая гуманная краіна ў свеце. Не верите? Ну, дарма вы так. Про гэты гуманізм у канцы праграмы, а ў астатнім тыдзень выглядаў так. Лукашенко абралі кіраўніком усебеларускага народнага сходу. Угу, такі сюрпрыз. І там ён паспрабаваў параўнаць Беларусь і Латвію. Гэта ён дарэмна. А яшчэ ён дабраўся да індывідуальных прадпрымальнікаў. І не толькі да іх. Замежным інвестарам з недружелюбных краінаў абрубілі магчымасць атрымліваць дывідэнды. Ну і пра скрадзены футбол, пра цэны на ЖКХ і пра Качанову. Так, любимая рубрика вяртаецца на вашыя просьбы. Пра Наталью Івановну, якая сабралася перамагчы інтэрнэт. Запарце гарбаты, зрабіце бутэрброд і сядьце як наймчэй. І возьміцеся за нешта як наймацней. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Лукашенко падпісаў закон аб прадпрымальніцтве. Гэта той самы закон, што прадугледжвае смерць індывідуальных прадпрымальнікаў як класа. Закон блукаў па закутках нашага парламенту каля 2 гадоў і вось, дабраўся да самага галоўнага прадпрымальніка. Але яснасці не дадалося. Тут цымус у тым, што закон ёсць. А вось спісу дазволеных для ІП відаў дзейнасці ўсё яшчэ няма. Як так? Ну, пакуль закон пісалі, ён спіс як бы быў. Але потым ведомствы пасварыліся паміж сабой. Не змаглі чыноўнікі вызначыць, хто будзе адказваць за вось такое масавае забойства. І цяпер таксама незразумела. Закон падпісаны, а вось прысуд, каму паміраць, а каму яшчэ пажыць, будзе засверджаны толькі 1 ліпеня. Тады мусіць з'явіцца той самы спіс дазволеных пакуль заняткаў для ІП. Таму любыя ацэнкі па меру гэтай з'явы пакуль заўчасныя. Дажывём да 1 ліпеня. А ў Канадзе ды Аўстраліі цяпер сумна. У тэлевізары «Лебядзінае возера» не ведаюць, як і быць. І ўся штука ў тым, што ўрад Беларусі значна абмежаваў магчымасць атрымання дывідэндаў уласнікаў бізнеса з гэтак званых недружелюбных краінаў. Ну, тых самых, якія санкцыі вводзяць супраць ганарлівай, стабільнай і незалежнай нашай радзімы. У спісе рэгіёнаў і ЗША, і Еўразэс, і Японія, і вось канадскія аўстралійцы. У дакуменце прапісана не больш за 1 мільён за год на ўсіх. Пры ўмове, што кампанія не мае пратэрмінаваных даўгоў перад падатковай і банкамі, не зніжае памеру дзейнасці і раней уклала ў Беларусь чыстымі не менш як 2 мільёны за апошнія 5 гадоў. Пастанова тая яшчэ. Відаць, працуюць прафесіяналы. Толькі яна крыху спозненая. Калі 2 гады таму ў нас забаранілі тым самым недружелюбным уласнікам свабодна распараджацца сваёй маёмасцю ў Беларусі, тады было ясна, што яны, гэтыя, пачнуць выводзіць свае грошы з Беларусі інакш. І вось, 2 гады спатрэбілася, каб заткнуць трубу з дывідэнтамі. Брава, бравісіма. Але ж такіх дзірак яшчэ некалькі. Я мог бы падказаць ураду, дзе менавіта свішча грашыма. Але толькі навошта нам з вамі ім дапамагаць? Праўда? Яны вось так самі вучацца. Дасць Бог, яшчэ гадоў праз 5, ды і сцямяць самастойна. Беларусь супраць Латвіі. Гадоў 10 таму гэта была б топавая афіша ў хакеі. Але за гэты час нашы паўночныя суседзі заехалі далёка наперад, як у хакеі, так і ў эканоміцы. Пра гэта, здаецца, забыліся дакласці нашаму пажылому чэмпіёну. І ён, выступаючы перад ім жа прызначанымі дэлегатамі, дазволіў сабе макнуць усе 3 балтыйскія дзяржавы і асабліва Латвію. Маўляў, у нас жа, ого, не тое, што у іх. Але пакуль неяк натопаў латышоў, якія штурмуюць мяжу пры Браславе, не відаць. Яны проста не ў курсе беларускага росквіту. У іх жа усебеларускі сход не паказваюць. Але якая ж насамрэч сітуацыя? Лабадзена. Гэта добры дзень па-латышску. Якога ліха наш самы галоўны геастратэг увесь час чапляецца да ўжо як 33 гады незалежных краінаў? Адказ ёсць. Гэта страх і зайздрасць. У іх, Латвіі, Літвы, Эстоніі, атрымалася без Расіі. Таму згадаю весь час і хлусіць. На гэты раз гэта было вось так. Потеряли все, чем гордился весь Советский Союз. Порты, рыболовный флот, промышленность, энергетическую безопасность, транзит, туристические возможности. И сейчас катятся вниз.
даже несмотря на щедрые вливания Брюсселя. Уж очень дорого обходится борьба с Беларусью и Россией. В 2023 году валовый внутренний продукт Литвы и Латвии снизился почти на 1%. Латыши, конечно, странная, небогатая ведь страна. Пенсионеры еле концы с концами сводят. Молодежь бежит в поисках лучшей жизни. Вось, жабрачка Латвія. Ну, ён тамака вядома, яшчэ паспеў і сам сябе расхваліць, маўляў, за 30 гадоў мы... А што мы? Давайте разбирацца. У мінулым годзе ВУП Латвіі упаў на 1%. Гэта хлусня. У 3 з нечым разы. Так, было падзенне на 0,3%. Але агулам за 10 гадоў ВУП Латвіі вырас на 27% і дасягнуў 40 мільярдаў еўра у фактычных цэнах. А што Беларусь? ВУП каля 66 мільярдаў еўра ў мінулым годзе. І рост за 10 гадоў, вы будете смяяцца, 3%. Амаль. У нас стаіць ВУП, у іх плюс чвэрць, ужо з улікам інфляцыі. Ну і ў разліку ўжо з тым самым паказнікам, парытэтам пакупніцкай здольнасці, у іх каля 40 тысяч долараў на асобу. У нас крыху вышэй за 21. Гэта ўжо з улікам розніцы ў цэнах. Без гэтага разбежка не ў 2, а ў 3,5 разу. З Латвіі, не са Швейцарыяй. Рост доходу ў Беларусі ў 10 разоў за 30 гадоў. У Беларусі. Ну, я мушу знерваваць гэтага гора-матэматыка. З улікам складанага адсотку гэта азначае рост крыху больш як на 2% за год. Гэта безумоўнае дасягненне, так? Ну вось у мясе сыр. Кажа, сёння беларус можа за сярэдні заробак купіць 100 кілаграм мяса ці 147 кілаграм сыру. Гаворыць, у 5 разоў вырас узровень за 30 гадоў. Ого! У Латвіі я ўзяў цэны ў Рыме, гэта такі гіпермаркет. Нават калі лічыць пасля падаткаў, атрымліваецца без малога 160 кілаграмаў мяса, а сыру каля 172. Праверьце за мной, сярэдні заробак $1200 пасля падаткаў. І цэны вось такія. І гэта як так атрымліваюцца ў беднай, як ён казаў, Латвіі. Ну і колькасць аўтамабіляў. Кажа наш галоўны кіроўца, была 500 тысяч, цяпер больш за 3 мільёна. Эгегей, глядзіце, якія мы паспяховыя. Гэта на 1000 беларусаў сёння 327 аўтаў. На 1000 латышоў 414. Больш за тое, у іх у краіне памерам з Мінск было прададзена ў мінулым годзе 18 тысяч новых аўтаў. І ў асноўным Volkswagen, Toyota і Шкоды. А ў нас крыху больш за 23 тысячы. І ўсё кітайцы на 9-мільённую краіну. Трэба працягваць. Латвія з мінімальным заробкам 700 еўра супраць беларускіх 150 далёка за гарызонтам. І не трэба пра цэны ЖКГ. Што выбралі вы? 700 еўраў і аплаты на 200 ці 150 і аплаты на 50? Мне здаецца, адказ ясны. І выдам вам невялікі сакрэт. У Латвіі закрылі старыя савецкія заводы як неэфектыўныя, але на іх месцы вырасла прамысловасць мацнейшая і здаравейшая, чым у Беларусі. Яна, латышская прамысловасць, буйнейшая за нашу. Калі цікава, напішыце пра гэта ў каментарах. Раскажу ў наступных выпусках. І вядома, не верце малапісьменным людзям. Ім проста, страшна і зайздросна. Вернемся да навінаў. Беларуская эканоміка пераграваецца. Пра тое, што цяперашні эканамічны рост выкліканы штучнымі прычынамі і можа прывесці да сур'ёзных негатыўных наступстваў, піша даследчы цэнтр «Бірок» у чарговым эспрэс-аналізе. Захаваная мяккасць грашова-крэдытных умоваў, ільготнае крэдытаванне і імклівае павышэнне заробкаў у асяроддзі дэфіцыту працаўнікоў узмацнілі і без таго вельмі высокі ўзровень спажывецкага попыту. У выніку эканоміка расце тэмпамі далёкімі ад збалансаваных. Што ўсё гэта значыць? На гарызонце інфляцыя і дэвальвацыя. Калі рэзка не ўзмацніць жорсткасць крэдытных умоваў, не астудзіць заробкаў. Праблему прызнаюць і дзяржаўныя эканамісты, псіхічна здаровая іхная частка, якая працуе ў Нацбанку. Прызнаюць, але ці збіраецца хтосьці уладкоўваць справу. І яшчэ крыху навіну. Павелічэнне цэнаў на паслугі ЖКХ сёлета складае паўнаважныя 20 рублёў, ці 6 з нечым долараў. Памятайце, вам абяцалі не больш за 5.
Забудьтеся, громадяне, падалося вам. Ніхто нічога вам не абяцаў. У Беларусі будзе свой Microsoft, дзяржаўны. Міністр інфармацыі заявіў, што ёсць такая патрэба, каб, значыць, забяспечыць незалежнасць ад замежнікаў. Нам патрэбна аперацыйная сістэма, свой браузер, можа, Explorer купім, якраз свабодны, і яшчэ набор офісных праграмаў, ну, на кшталт Word, Excel, PowerPoint. Я так разумею, навошта пытаць няма сэнсу. Таму пытанне ў мяне адно. Колькі? Колькі ініцыятары збіваюцца выпампаваць з бюджэту пад такую хвацкую ідэю? Як думаеце? Дрыжы, Білл Гейтс, беларусы ідуць. Беларусы пабачаць жывыя трансляцыі чэмпіянату Европы па футболе. Ён адбудзецца ўлетку гэтага года. Але чаму? Чаму я кажу пра гэта ў эканамічнай праграме? Усё вельмі проста. Беларусь падпісала кантракт з УЕФА і заплаціць за права трансляцыі. Нешта я не магу знайсці. Нічога мы не падпісалі і нічога не будзем плаціць. Урад прыняў адмысловую паперку і дазволіў тэлекампаніям проста красці чужую інтэлектуальную ўласнасць. 15 чалавек на скрынцы мерцвяка. Хто ж нас, беларускіх піратаў, спыніць? Сапраўды. Ну як, засумавалі? Так, гэта яна. Наша сталая рубрика К. Пачакайце. Чанова. Гэтым разам Наталья Ивановна пастанавіла не разменьвацца на дробязі і заявіла, што яна ведае, як перамагчы інтэрнэт. Увесь. Хочаце дазнацца рэцэпт? Записывайте. Наталья лічыць, што дастаткова працаваць з людзьмі. Маўляў, мы мусім уключацца і працаваць з усімі катэгорыямі нашага насельніцтва. Вочы в вочы, калі мы гаворым праўду, расказваем, даносім інфармацыю, яны ўсё дакладна разумеюць. У нас все будзе выдатна, калі мы зараз пачнем вельмі магутна працаваць з людзьмі. Як вам? Адная праблема. Маем дзірку ў метадзе. Трэба казаць праўду. Ну так, Наталья, калі праўду пачаць казаць, дык можа і не трэба будзе з інтэрнэтам ваяваць. Як думаеце? Беларусь самая гуманная краіна ў свеце. І не зважайце на тое, што мы першыя ў Европе, паводле колькасці зняволеных на 100 000 насельніцтва. У нас іх разы ў 2 больш, чым у Польшы ці Літве, і разоў гэтак у 5, чым у некай там Бельгіі. Не кажу ўжо і пра Нарвегію. І наяўнасць смяротнага пакарання – гэта ж таксама не варварства, а праява гуманізму. Мог бы злачынец сядзець, пакутваць, а так раз і… Ну, праўда ж. Але я сёння не пра гэта. На мінулым тыдні адна прыватная кампанія, марскі тэрмінал «Вароты Арктыкі», падпісала дамову на будаванне порту ў далёкім Мурманску для патрэбаў Беларусі. Но тое, што кампанія, якой даверна ажыццяўляць праект на пару сотняў мільёнаў, належыць нікому невядомай Нэллі Маляровай, гэта так, дробязь. Ну ці мала ў Беларусі таленавітых спадарняў. Праўда? Але вось дырэктарам гэтай дзіўнай кампаніі аказаўся Андрэй Бунакоў, наш стары знаёмы, былы дырэктар Белшины. Ну, памятаеце? Белшина. Знаем, Александр. Знаете Белшина? Знаем. Фамилия генерального директора знаете. Где он сейчас? В следственном изоляторе. Калі я быў СІЗА, а потым у калоніі, я на свае вочы назіраў вось такія прыступы гуманізму. Намеснік старшыні Беларусьбанку, злоўлены на хабары, больш чым на $200 000 быў асуджаны. Не на 12-15 гадоў, на 7,5. І прыехаўшы ў калонію, літаральна праз 10 месяцаў кудысьці выпарыўся. І зноў усплыў на кіраўнічай пасадзе. Таму Беларусь надзвычай гуманная краіна. А калі сур'ёзна, менавіта так і выглядае сапраўдная карупцыя. Таму мы і займаем недзе каля 100-го месца ў сусветных рэйтынгах з гэтым непрыемным паказнікам. Сябрам усё, астатнім закон. Хто аўтар? Напішыце ў каментарах. Таксама быў цікавы дзеяч, праўда, скончыў дрэнна. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Пабачымся праз тыдзень.